Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень, шановные слухашки и слухачы, гэта подкаст «Тутульны горад», а мяне зовут Даша, а сёння до мяне завітала спадарня Елизавета Шалай, якая шарыць за суполкі, камунікацыю ў суполках, і сёння мы з ёй, власна, будзем разбаўляць пра дваравыя суполкі. Дваравыя суполкі — гэта тая з'ява, якая ў 20-м годзе хайпанула ў Менску, і часткова яна таксама хайпіла ў Гродні. Я хацела размаўляць менавіта пра дваравыя суполкі, таму што, па-першае, гэта двор, гэта частка горада. Па-другое, гэта мне нагадвае нейкія протадэмакратычныя стварэнні, але, можа быць, я памыляюся, і спадарня Елизавета Шалай зараз распавядзе пра сябе, якую яна там экспертызу мае, і ці маю я рацыю, ці не. Усім прывітанне. Так, я Ліза. Раней я працавала 3 гады ў Менскай урбаністычнай платформе, спачатку як піаршчыца, а потым як такая дырэктарка-кіраўніца гэтага ўсяго. І зараз я працую ў такой культурнай установе, якая называецца Create Culture Group. Мы таксама займаемся і суполкамі, і культурай увогуле беларускай, таму я неяк так прадаўжаю гэтую камунікацыйную супольную працу, але ў іншым месцы. Таму буду рада адказаць на пытаннячкі і празважаць пра што-небудзь цікавае пра камунікацыі. Дык вось, дваравыя суполкі. А як табе меркаванне наконт таго, што гэта такія божа даруй, парламенцкія нейкія протадэмакратычныя супольнасці? Таму што, з аднаго боку, я, як чалавек, які цікавіцца ва ўсякіх паліталагічных справах, але яшчэ не мае адукацыі, вельмі хочу, але не мае, у мяне ёсць адчуванне, што вось гэтая тэма кшталту, мы ўсе сабраліся, мы самі павырашалі, што рабіць на нашай супольнай тэрыторыі, мы ўсе пасварыліся, не пасварыліся, прагаласавалі, не прагаласавалі, у выніку прынялі нейкае рашэнне. Гэта вельмі дэмакратычная гісторыя. Такія суполкі ўвогуле, там, дваравыя, недваравыя, гэта заўсёды пра нешта гарызантальнае, але ў Беларусі свой крыху кантэкст з гэтымі дваровымі супольнасцямі, таму што як гэта адбылося? 20-й год, людзі такія, нешта трэба рабіць, трэба пазнаёміцца з суседзямі, а да гэтага, як мы памятаем, беларусы такія беларускі былі, я не ведаю, як гэта сказаць дакладна, але атамізаваныя. Так, атамізаваныя, так, яны не вельмі хацелі разважаць, размаўляць адно з адным. І таму вось бахнуў 20-й, восень, і трэба неяк аб'яднацца. І вось гэтыя ступені камунікацыі, яны неяк абмінулі. То бок спачатку там тебе трэба пазнаёміцца, потым там трэба знайсці там нейкія агульныя кропкі перасячэння, потым ужо можна рабіць усё разам. А ў Беларусі як адбылося? Мы знаёмімся, адразу фігачым нешта робім. У людзей была такая прага да дэмакратыі, і людзі спрабавалі і спрабуюць зараз, наколькі я ведаю, рабіць такія гарызантальныя больш камунікацыі ўнутры ў гэтых суполках. Таму так, для мяне гэта такія протадэмакратычныя штукі, але трэба глядзець, ці маюць яны там, не ведаю, хоць якую-небудзь вертыкаль. Бо часам там гэта вось, мы таксама крыху да запісу казалі пра катосы і тварства ўласнікаў. Гэта, мабыць, ужо крыху больш вертыкальная гісторыя, бо то там ёсць прадседатель, ты прадседальніцтва нейкае. І яны ўжо больш кіруюць гэтым усім. Таму гэта ўжо менш гарызантальная, а больш вертыкальная такая гісторыя, ці мікс гарызанталі і вертыкалі. Але так, мне здаецца, што гэта такі бета-версія дэмакратыі, якую мы ўсе заслугоўваем, але шукаем у суполках, не можам атрымаць у іншых месцах пакуль што. Зразумела. Глядзі, я, пэўна, магу прывесці прыклад з маленькіх гарадоў, дзе ўсе адно ведаюць. Дзве гісторыі будзе. Гісторыя нумар раз. Ёсць дом, 40 кватэр, суадносна 40 сямей. Гэта кааператыўны дом, ну, то бок, усе чальцы аднаго кааператыва, ёсць старшыня кааператыва, абраны, камунікуе з управленнем капітальнага будаўніцтва. А яшчэ ёсць бухгалтарка. Бухгалтарка, якая там вядзе ўсе рахункі. І вось гісторыя нумар раз. Абралі, значыць, гэтага старшыню, некалькі год запар, мусіць, год 10 ён быў старшынём, а потым паўскрываліся розныя гісторыі, добрыя і розныя, пра тое, што як бы мы так грошы здавалі, а грошы ішлі невядома куды.
А яшчэ чамусьці ў нас ноччу была нейкая фігня з ацяпленнем, а потым высветлілася, што чувак перакрываў ацяпленне ў падвале, бо была такая магчымасць. І, карацей, проста ноччу не працавалі батарэі ацяплення, усе думалі, што такое, а гэта яго рук справа, і ён таксама гэта рабіў, каб сабе крышку на кішэню атрымаць усякіх доходаў. Вось, другая гісторыя, перабралі старшыню. Чувак такі вясёлы і кампанейскі, і з добрай рэпутацыяй, скажем так, і тут справа пайшла. Пайшлі нейкія рэгулярныя сходы, ён вельмі празрысты, калі можна так сказаць. Не, ён, канешне, та шырокімі плячыма двухметровы чувак, але так-то ён празрысты. Вось, і там ужо не было ніякіх такіх гісторый пра тое, што хтосьці ў кагосьці нешта скраў. Мне падаецца, што забраннем гэтага старшыні вось дэмакратычныя працэсы пайшлі рэальна, таму што ўсе неяк разважалі, дэбатавалі. Папярэднім старшынём было проста ўсе скідаемся па 100 000, яшчэ тады кінуліся па 100 000. Мне падаецца гісторыя пра тое, што проста ад таго, каго абралі старшынём ці старшынёй, ад таго, якая свядомасць на дадзены момант у жыхароў, таму што людзі то ўсе те же. Там склад насельніцтва не змяніўся ў гэтым доме, але з адным старшынём вось такія прашпілы, а з другім старшынём зусім іншыя прашпілы. Як ты гэта можаш патлумачыць? Правильно, я разумею, што гэта гісторыя пра адзін і той жа кейс, так? Проста розныя людзі. Калі так адбываецца, то няма механізмаў рэгулявання ніякіх. І таму гэта пытанне там не пра дэмакратыю ці не дэмакратыю, а гэта пытанне пра самі вось структуру кіравання, структуру кантролю, калі можна так сказаць, не вельмі люблю гэтае слово. Але яно неяк павінна быць у любой, карацей, вольнасці ці арганізацыі, якая там лічыць сябе гарызантальнай. І таму гэта пытанне таго, што не былі спачатку распрацаваныя гэтыя механізмы кантролю, механізмы празрыстасці, па-першае. Ён 10 год, ты казала, першы прасядзеў, так? Вось. Нешта нам гэта нагадвае. Так, мне здаецца, што гэта таксама не было нейкіх там правілаў, праз колькі змяняльнасць адбываецца. То бок, калі гэта кожныя 2 гады выбіраюць новага чалавека, тады, окей, выбары, кандыдаты пагналі. А тут 10 год, я не ведаю, ці былі там перавыбары нейкія, але у гэтым жа пытанне, што не было саміх механізмаў. Таму гэта як ва ўсёй камунікацыі, як там участкі і так далей. Трэба спачатку з берага зразумець нейкія правілы, а пасля ўжо рабіць. Таму што будзе складаненька без іх. І мне здаецца, што яны проста не знайшлі гэтыя правілы, ці, мабыць, не бачылі ў гэтым сэнсу у пачатку, а потым яно вось такое: хова, чувак скраў нашы грошы, ён перакрыў нам цепло. Пытанне не пра дэмакратыю, а пытанне пра тое, што не было ніякай рэгуляцыі. Пра тое, што яны ў іх розныя падыходы, так я думаю, што колькі ўвогуле розных падыходаў да палітыцы, да кіравання, да менеджменту, вось колькі людзей, столькі гэтых прыкладаў камунікацыі і кіраваннем. І клёва, што яны ўвогуле потым знайшлі чалавека, які такі: вау, хоча нешта рабіць, ён празрысты, ўсё робіць, гэта класна. Але мне вельмі жаль, што ў іх быў такі досвед у 10 год такога дэспатычнага кіравання. А ўвогуле, чаму я пачала, што гэта маленькі горад, прыклад маленькага горада, таму што гэта да пытання ўсе адзін аднаго ведаюць па змаўчэнні. Там проста, не было такога моманта, што давайце мы ўсе пазнаёмімся, таму што ўсе і так хадзілі ў адзін дзіцячы садок, вучыліся ў адной школе, працавалі на адных і тых жа пасадах па чарзе. У маленькіх гарадах крышку здымаецца гэтае пытанне, што давайце мы ўсе прызнаёмімся. Гэта вось у Гродні, мае нейкі сэнс. Вось, а калі ты жывеш у якой-небудзь Свіслачы, то... Слухай, тут усё роўна гэта як, не ведаю, зрабіць сваю кампанію, арганізацыю нейкую з сябрамі-сяброўкамі. Вам усё роўна трэба нейкія правілы, каб гэта працавала, бо я же такое, што лепей не працаваць з сябрамі і сяброўкамі, бо вы перасварыцеся. Не ведаю, наколькі гэта тру ці не тру, але калі ёсць вось гэтае правіла, то ўсё добра. Але калі ты кажаш пра вось гэты этап камунікацыі, пазнаёміцца, у іх якая была камунікацыя? Яны проста ведалі аднаго як суседзі, ці яны ведалі аднаго як з нейкай прафесійнай кропкі гледжання? Яны ведалі аднаго, там па-рознаму, але у нас ёсць невялічкае нейкае пасяленне, скажем, 10 000 чалавек, і у вас там 1 ці 2 школы на ўвесь ваш гарадочак. Там пачынаецца, што а з гэтым я хадзіла ў 1 клас, а гэтага чувака я ведаю, таму што ён мой стаматолог, я ў яго зубы лічу, гэтую чувеху
я ведаю, таму што яна ў нас, значыцца, у суседнім будынку, і мы разам у сталоўку ходзім. І тут атрымліваецца, што ты ведаеш гэтых людзей з розных бакоў. Тут ты ведаеш людзей як суседзяў, тут як аднакласнікаў, тут як каханкаў. По-рознаму бывае, слухай, калі. Ну слухай, усё роўна яны ж разам нічога не выбудоўвалі. У іх была камунікацыя пра, не ведаю, нейкае таварышства, што-небудзь такое, сяброўства, але яны разам не стваралі нешта. Так, у іх ёсць вось гэты гэп першапачатковай камунікацыі, але, мабыць, гэта і плюс і мінус у некаторых выпадках. І калі вось, напрыклад, чувак ці чувіха, якія маюць вельмі шмат сябровак у гэтай свіслачы, і потым яго ці яе выбіраюць на кіраўнічую пасаду, так і крэдыт даверу будзе больш да гэтага чалавека, і там ужо пра ўласцівасці гэтай персоны, ці гэтая персона будзе празрыста ўсё рабіць, ці, мабыць, яна ці ён адчуе гэтую ўладу і будзе там перакрываць ацяпленне ўсім. То бок гэта іншыя крыху кантэксты можа дадаць. Усё роўна я за тое, каб думаць пра правілы, якія будуць у гэтай там арганізацыі, супольнасці, і потым ужо нешта рабіць, бо гэта можа быць часам непрафесійна, часам неяк з гэтымі крэдытамі даверу, ці ўвогуле не крэдытамі даверу, мабыць, усе там думаюць, ён там вось такі ці такая. Так. Куды вы старшынёй Дашу абіраеце? Яна ў 4 класе ў мяне меламкі. А што чалавек развіваецца і мяняецца, гэта ўжо іншае пытанне. Ну, або што гэты дрэнны стаматолог мне ўсё зубы выдзіраў без замарозкі. Можа, як стаматолог ён і не вельмі. Так, а мабыць, ён добры кіраўнік, гэты чалавек, чаму б не? Тут трэба пазначыць, што той другі старшыня, якога другім абралі, ён кіруе секцыяй спартыўнай для дзяцей, і таму усе больш-менш ведалі пра яго менеджерскія якасці, таму што ўсіх дзеткі хадзілі ў гэтай секцыі, усе ведалі, што там, ведаеш, зборы арганізаваны нармальна, дзеці не галадаюць, усё там формы хапае. З аднаго боку, з іншага боку, яны ведалі, што ён прышпільны чувак, бо дзецям ён падабаецца, і яны такі, Клас, у яго, бачыш, быў нейкі досвед у менеджерстве, гэта можна назваць менеджерствам, і клёва, што яны выбралі яго на падставе гэтых скілоў, якія ў яго ёсць. Вось яшчэ мне здаецца, што калі кагосьці выбіраюць на якую-небудзь пасаду, трэба ствараць такі пул уласцівасцяў, якія павінны быць у гэтага чалавека. Ці там экспертызы. То бок толькі па гэтаму выбіраць гэтага чалавека. А калі там ён нам проста падабаецца, таму што мы разам ходзім у бар, ну, I don't know, мне здаецца, гэта не так працуе у менеджменце. Хаця, калі ён класна арганізоўвае ваш паход у бар, у яго заўсёды распрацавана па часе, ён задумаўся пра закускі, ён забраніраваў вам столік. Ну, факт, мабыць, і так. Калі там ніхто нікога не б'е пасля гэтых бараў і ніхто не сварыцца, мабыць, ён яшчэ і геній камунікацыі можа ўсіх памірыць паміж сабой. Згодна. Яшчэ наконт правілаў камунікацыі, якія трэба выпрацоўваць загадзя. Ёсць у мяне з каляжанкамі супольны чацік, і ў нейкі момант чацік разросся там пад 100 чалавек. Такое здараецца, як бы, калі шмат людзей, якія верцяцца ў адной і той жа сферы. Ну і крацей, у нас там ёсць две фракцыі. Адна фракцыя кажа, давайте распрацуем правілы, давайте напішем вялікі дакумент, з якім усе мусяць быць азнаёмлены, якія тут у нас правілы камунікацыі, тому што, ну, рэальна, супольнасць грамадная. А ёсць другая фракцыя. Вы што, сур'ёзна? Вы зараз будзеце вытрачаць час на тое, каб выдумляць правілы камунікацыі ў нейкім часіку, што сур'ёзна, вам заняцца няма чым. Я тут і на першым, і на другім баку. Прыдумванне, распрацоўка гэтых правілаў не павінна займаць шмат часу. Чым далей вы пойдзеце без гэтых правіл, чым больш часу гэта зойме ў выніку. Таму я за правілы, але такія гібкія нейкія правілы, якія не будуць распрацоўвацца ў паўгады для адной чаткі. Але мне здаецца, калі ў вас ёсць нейкія падставы, чаму б вам не пагаварыць пра тое, што давайте, напрыклад, мы не будзем записываць галасавыя па працоўных пытаннях. Таму што мне там трэба будзе знайсці гэтую інфармацыю ў чаце потым па пошуку. Мабыць, вам проста стэлефанавацца там на паўгадзінкі і выпрацаваць гэтае правіла. І плюс, не ўсе гэтыя 100 чалавек павінны распрацоўваць гэтыя правілы. Выберыце нейкі кор, нейкіх там чалавек 15, гэта ўжо шмат. Чалавек 10, 7, якія распрацуюць і не тое, каб скінуць зверху ўніз для ўсяго чата, а проста прапануюць усім, прагаласуйце, дайце нейкія прапановы, калі вам нешта не падабаецца.
Таму вось такім чынам, мне здаецца, можна распрацаваць правілы. А то, мабыць, вы там ужо пасварыліся раз 10. 10, можа больш. Да, ўжо трэба нейкія правілы крыху. Але ж ўсё роўна канфлікты яны будуць узнікаць, нават калі будуць правілы. Да іх проста трэба ставіцца як канфлікт, гэта не смерць. Канфлікт гэта калі інтарэсы аднаго чалавека не перасякаюцца з канфліктамі іншага чалавека. Гэта проста працоўны жыццёвы момант і трэба проста ўмець з іх выходзіць. Правілы могуць датычыцца і да таго, як выходзіць з канфліктаў, напрыклад, у гэтай чаткі ці супольнасці. Ну, у нас пакуль як выходзіць з канфліктаў, проста выходзіць з чату. Ну, гэта не вырашэнне. Вырашэнне гэта не пра тое, як нейкаму чалавеку сказаць, што вось ты будзеш рабіць так ці ніяк. А гэта пра размовы, мы людзі, мы можам размаўляць ротам. Але калі чалавек прымае вырашэнне сысці, мне здаецца, гэта павінна быць неяк мягенька, а не як маніпуляцыйны нейкі жэст. Вы мяне не любіце, я сыходжу. Да, ну, мне хочацца сказаць, тады, мабыць, трэба да псіхатэрапеўта абмеркаваць гэта з тэрапеўтам, таму што гэта ўжо асабістае пытанне, калі чалавек так кажа, так. Карацей, фармалізацыя нейкая неабходная, але не тое, каб занадта. Дарэчы, нядаўна я слухала інтэрв'ю аднаго вядомага дзеяча дэмакратычнай супольнасці, і вось ён кажа кшталту таго, што давайце хутчэй працаваць, у нас няма часу на тое, каб распрацоўваць чарговыя рэгламенты чарговай структуры. І я такая, з аднаго боку так, усе чакаюць канкрэтных дзеянняў, а з другога боку я праўкрасна разумею, што такое фармалізаванае структура, і калі вы ствараеце там протапарламент, протапартыю, протасавет міністраў, то, прабачце, у вас не атрымаецца без правілаў канкрэтных. Пардон, вы структура ці вы групка інтарэсантаў? У мяне быў кейс таго, што ў мінулым годзе мы з платформай, калі я там працавала, мы вельмі доўга разбіралі нейкія там правілы і полісі, бо мы проста ўжо працавалі на той момант 7 ці болей год, і гэтых правілаў раней не было, і мы сутыкнуліся з тым, што гэта патрэбна. І гэта пра тое, што я казала, што чым далей вы пойдзеце, тым складаней будзе гэтае правіла распрацоўваць. Але заўсёды ёсць эксперты і эксперткі, якіх можна паклікаць, якія дапамогуць вам зрабіць гэта хутчэй. І мне здаецца, калі гэта там нехта з парламента, пра новых дэмакратычных структур, яны могуць паклікаць гэтых людзей, якія дапамогуць хутка зрабіць гэтыя правілы. Без правілаў будзе незразумела і людзям, якім яны будуць прапаноўваць нейкія змены, як гэта працуе, як працуе гэта кааліцыя людзей, што гэта, як іх туды выбралі, якія ў іх пасады, якая ў іх экспертыза, што яны ўвогуле там робяць. Таму мне здаецца, што правіла патрэбна, але пытанне часу я таксама разумею. Але калі паставіць мэту, што вось у нас 2 месяцы на распрацоўку правілаў і ўсё, можна гэта зрабіць, мне здаецца. Бок у любой незразумелай сітуацыі можна запрасіць спецыялістку па камунікацыі ці HR-менеджера, гэта чувак, які адказвае за human resource і за тое, каб усе не перасварыліся ўнутры. І гэта таксама будзе рашэннем. За апошнія некалькі год я бачу, што НДА супольнасць пачала звяртацца да экспертаў і экспертак па розных пытаннях, каб ім дапамаглі ўнутры ўсё перарабіць. Усе мы ведаем, што з 21-го года шмат каго ліквідавалі, амаль усіх, і гэта вельмі такія моцныя і жахлівыя змяненні ўнутры менеджмента. Гэтыя правілы, яны проста з'явяцца новыя, бо гэта новая структура, новы кантэкст працы. І таму мне вельмі прыемна, што зараз звяртаюцца да розных экспертаў і эксперткаў, таму што гэта пра развіццё. Гэта не пра тое, што мы вось такія, усё пацягнем на сябе, як гэта робіцца ў НДА, што там некалькі чалавек, якія будуць там і жнецца на дудзе і грэц, а звяртаюцца да тых, у каго ёсць экспертыза, і мне здаецца, гэта вельмі клёва, гэта кансалтынг. Нават калі гэта задарма ці за грошы, мне здаецца, і такі шлях добры, і гэта пра дапамогу аднаго сектара і іншаму сектару, гэта суперкласна. У 2020 годзе я слухала лекцыю спадара Андрэя Крыштаповіча. Дарэчы, ты была мадэратаркай гэтай лекцыі, наколькі я памятаю. І вось ён закрануў такое вясёлае слова «катос». «Катос, партос и арамис», падумала я. Але не, гэта калегіальныя органы территориального общественного самоуправления. Увогуле, по-беларуску гэта мусіць гучаць як калегіальныя органы тэрытарыяльнага грамадскага самакіравання, то бок КТГС, яшчэ лепей.
Дык вось гэта таксама нейкія быццам бы протадэмакратычныя структуры, ну прынамсі яны так задумляліся, але па-першае я да гэтай лекцыі пра іх анічога не ведала, а я быццам бы ва урбаністычным кантэксце крышку. А па-другое, гэта гучыць настолькі неяк смешна, што я не веру, што з такой смешнай назвай можа атрымацца нешта добрае. Што гэта за структуры такія і як яны табе? Я бачыла, як людзі ствараюць гэтыя катосы і хочуць іх рабіць. Мне здаецца, гэта клёва, гэта пра пытанне самакіравання, то бок гэта не пра тое, што ўлады будуць кіраваць вашым там месцам, дзе вы жывеце, а вы самі проактыўна нешта робіце разам са сваімі суседзямі, суседкамі, і гэта суперкласна. Пачакай, а катос гэта атрымліваецца нейкае аб'яднанне, якое мае юрыдычную асобу? Амаль так. І вось асноўная мэта гэта аб'яднанне жыхароў і жыхарак пад нейкім такім, не ведаю, як юрыдычнае нейкае такае стварэнне. І яны разам ужо могуць там вырашаць, як будзе выглядаць, не ведаю, двор, якога колеру будуць там лаўкі, ці хапае там дзецям месца, дзе ім гуляцца, ці ёсць паркі побач і нешта з гэтым рабіць ці не. Таму гэта клас, але таксама ў іх там ёсць чалавек, які кіруе, размаўляе з уладамі. І тое ж самае вось пра таварыства ўласнікаў, гэта крыху іншае, гэта як замест ЖКХ, ЖЭСаў, гэта як НДА такое амаль, якое не мае намеру атрымліваць грошы, але яны збіраюць грошы для зменаў нейкіх у вашым, напрыклад, пад'ездзе. Што там вада цячэ, і вам трэба зрабіць капітальны рамонт. І яны ўжо гэта робяць, дамаўляюцца там замест ЖКХ. Звяртаюцца там да прыватных нейкіх структур. І тое, гэта класна. Таварыства ўласнікаў не заўсёды можа быць у старых дамах, таму што давайте падумаем так, што калі дом стары і ён не вельмі добра працуе, то гэта ўжо абавязак дзяржавы зрабіць так, каб яго адрамантаваць за грошы дзяржавы. Вы ж не будзеце там скідвацца на новы дом увогуле. Там у розных кейсах па-рознаму трэба рабіць, і у таварыства ўласнікаў гэта класна, калі гэта новы дом, і вы вырашаеце, што вы будзеце за грошы рабіць. Вашыя грошы, бо вы скідваецеся. А калі вось гэта нейкі стары дом, то, мабыць, лепей зрабіць катос, размаўляць з уладамі, каб яны нешта змянілі ў вашым двары, доме за свае грошы. Але, як мы ведаем, я не памятаю, гэта, мне здаецца, было ў мінулым годзе. Улады, кажу іншым голасам, раскрытыкавалі катосы і таварыства ўласнікаў зараз, бо гэта такая экстрэмісцкая ячейка, скажем так. То абнаглелі зусім аб'ядноўвацца. Таму вось мне ўвогуле балюча апошнія вось гэтыя 3 гады, што любыя аб'яднанні зараз лічацца экстрэмісцкім фарміраваннем, і катосы і таварыства ўласнікаў пайшлі туды ж. Зразумела, вось наконт таго, што калі дом стары, у Гродні, напрыклад, да халеры дамоў, там канца 19 стагоддзя пабудовы, і гэта там якія праблемы? Па-першае, гэта гісторыка-культурная каштоўнасць. Ты там не можаш проста ўзяць і перафарбаваць фасад, таму што ты мусіш дамаўляцца аб гэтым з міністэрствам культуры і халера ведае якім яшчэ. Месцамі патрэбны капітальны рамонт, які людзі, пры ўсім жаданні не могуць зрабіць сваімі сродкамі. І па-трэцяе, там, паколькі гэта, як правіла, двухпавярховыя дамы, там максімум 4 кватэры, можа 6 кватэр на ўвесь дом, то бок не можа там 4 сям'і скінуцца, каб адрамантаваць суцэльны дом. Факт. Таму гэта трэба, мабыць, рабіць катос на некалькі дамоў і ісці ўжо да дзяржавы, да дзяржаўных органаў, каб яны вырашалі, як вам дапамагчы. Але гэта па тэорыі, як па факце, мы самі ведаем, што часам дабіцца нейкага адказу ад дзяржаўных органаў дастаткова складана, ці, мабыць, гэта ўвогуле перакруцяць і назовуць вас там экстрэмісткамі фарміраваннямі, мабыць. Так, а хто зараз не экстрэміст, што называецца? Увогуле, я з тобой хацела яшчэ паразмаўляць пра гэтыя дваравыя чацікі тыж. Вось, напрыклад, каб я зараз жыла ў Беларусі, і мне прыслалі нейкую спасылку: «Уступай да нас у чат, тут весела», і такая: «Не, чувакі, дзякую, ведаю я вашу, уступіў у чат, а заўтра мне дзверы выламаюць». То бок, як ты думаеш, ці магчыма вось у такіх жорсткіх умовах, калі можа быць, недзе гэта нават неапраўданыя страхі, таму што, як бы ўсе запужаныя і ва ўсіх параноя, але тое, што у вас параноя, яшчэ не значыць, што вас не вывяжоўвае ніхто.
Тут, падаецца, за мной выслежвае хатні моўны клоп. Не вывіжоўвае хатняя моўная блашчыца. У такіх умовах можна хоць нешта рабіць. Шчырая парада, у мэтах бяспекі у мяне, чувакі, нічога не рабіць. Таксама часам пра гэта думаю, мне здаецца, гэта такія экзістэнцыяльныя пытанні, як увогуле жыць, як увогуле зараз нешта рабіць, працаваць. Але калі я бачу людзей, дазнаюся пра нейкія кейсы актыўнасцяў, увогуле там збіраюцца разам і малююць, і гэта ўжо, здаецца, трывожна за вас людзі. Я разумею, што гэта ўсё роўна людзям трэба аб'ядноўвацца, бо гэта нашая прырода. Мы такія, як там кажуць, статныя жывёлы, і мы не будзем жыць па аднаму, неяк не пазбегнуць. Я б проста рэкамендавала, не ведаю, слухаць сябе, ацэньваць рыскі і вельмі кпіць пра, то бок звяртацца да людзей, якія разумеюць пра лічбавую ці фізічную бяспеку. Бо зараз вельмі шмат трэнінгаў, як гэта рабіць. Я калі там скідваюць спасылку, і ў мяне ўжо пытанне. Калі гэта нейкі знаёмы чалавек скідвае спасылку, то тады можна зайсці, паглядзець, якія там ёсць правілы, ці няма правілаў пра бяспеку, і потым ужо вырашаць, ці трэба туды ўступаць увогуле. Але шмат чаго робіцца. Зусім не шмат пра што гаворыцца зараз, бо гэта небяспечна. Але людзі веруць у аб'яднанне, і гэта вау, мяне гэта вельмі натхняе. Беларусі, так і за межамі Беларусі. Ну, за межамі Беларусі, зразумела, гэта зрабіць ужо прасцей, але ўсё роўна ты знаходзішся за Беларусю і думаеш пра тое, што не там сябры, сяброўкі, родзічы нейкія, ўсё такое, гэта таксама такое пытанне бяспекі дзіўнае. Мая парада — глядзець на лічбавую бяспеку. Калі яна распрацаваная, прытрымлівацца яе. Калі не распрацаваная, задаць гэтае пытанне, а мабыць распрацаваць і потым нешта рабіць. Гэта таксама пра правілы. Мне падаецца, што увогуле дарвацца ад цывілізацыі гэта не вырашэнне. То нават сыдзеш ты ў лес, станеш лесніком, а потым да цябе зноў жа прыйдуць і скажуць: а ты што тут ласей вербуеш у паплечнікі, а ў лесе яшчэ леш і жыве. Мала ли што вы там задумалі. Што вы там з грыбамі робіце? А грыбы яны ведаеш, якія бываюць? Мухаморы то БЧБшныя ўвогуле. Што гэта за Падумайце пра гэта, падумайце. Калі вы сидзіце ў лес, то тут большая верагоднасць, што вас не знойдуць, таму што, ведаеце, навігатары яны слаба працуюць у лесе. Окей, карацей, пакуль што мы не сыходзім у лес, пакуль што мы застаемся ў горадзе. Тады ў мяне пытанне, калі мы ўсё ж такі засталіся ў горадзе, і ў нас нават ёсць нейкая дваравая суполка, куды мы ўступілі, улічваючы лічбавую і фізічную бяспеку, то тут пачынаецца другі момант, што любы чацік, ці ён дваровы, ці ён які-небудзь яшчэ, гэта філіял пекла на зямлі. Ведаеш, у мяне першы досвед нейкай агульнай працы ў чаціку, гэта было ў 11 класе, калі мы, значыць, паралелю аб'ядналіся і вырашалі, што мы будзем рабіць на выпускны. І гэта, нейкі кашмар. Ты на гадзіну сыходзіш, ты ідзеш да рэпетытара, таму што трэба здаваць СТ, і потым ты вяртаешся да рэпетытара, там 200 000 непрачытаных паведамленняў, усе перасварыліся, усе павыходзілі з чаціка, потым вярнуліся ў чацік, і ў выніку ні да чога не дамовіліся. Мой любімы кейс быў пра тое, як мы вырашалі, куды пайсці сустракаць рассвет. Па-беларуску будзе світанак. Калі адна дзяўчынка піша кшталту: я не пайду туды, дзе можа быць там брудна, таму што я не хачу забрудзіць сваю сукенку прыгожую. Хлопцы, пачынаюць з гэтага кпіць, а яна такая: вы нічога не разумееце, выпускная сукенка, ты ж яе набываеш на адзін раз, гэта такая важная рэч. І нехта піша: так, а чаму ты баішся яе забрудзіць, калі яна на адзін раз? Вось, і тут проста логіка паламалася ў чаціку цалкам, і ўсе проста перайшлі на нейкія ўзаемныя абразы. Так вось, я думала, што гэта таму, што мы яшчэ дзеці, неразумныя, так? А потым я вырасла, і я гляджу, а гэтыя дзіцячыя, здавалася, праблемы, яны працягваюцца проста паўсюль. То бок, у які чат не зайдзе, будь то бацькоўскі чат бацькоў выпускнікоў і выпускніц, ці то чацік, зноў жа, дваравой супольнасці, там працягваецца тая ж самая гісторыя. Хтосьці штосьці прапануе, хтосьці не згодны, большасці ўвогуле фіялетавыя яны прымуць любое рашэнне, і пачынаюцца вось гэтыя спрэчкі на 200 паведамленняў за 2 гадзіны. Што рабіць? Слухай, такое комплекснае пытанне, мне здаецца. Па-першае, трэба разумець, што чаткі — гэта онлайн-камунікацыя, вы не можаце пабачыць чалавека, вы не можаце прачытаць інтанацыю, і вы ўсё гэта будзеце рабіць праз сваё ўспрыманне таго, як чалавек гэта піша. Гэта мінус чатка.
Яшчэ ў чатах ёсць такое, што ты не будзеш цэлы дзень сядзець у ім, бо камунікацыя гэта праца, і вы не можете увесь дзень з кімсьці размаўляць. Вы просто прыкіньце, што вы просто сабраліся ў нейкім пакоі, чалавек 100 і размаўляеце, 10 чалавек, у іх нейкая сварка, палова сядзіць ці спіць, увогуле ў гэтым не ўдзельнічае, а палова там яшчэ мемы скідвае. І вы размаўляеце ўвесь дзень, суткі. Блин, у нас такие классные. Пробач, я вспомнила мемы про физицу. Ставьте лайки, калі у вас таксама были классные мемы про физицу ў чаціку. Конечно. І вось гэта пытанне таго, што як вы да гэтага ставіцеся, па-першае, па-другое, разумець, што онлайн-камунікацыя гэта не офлайн-камунікацыя, і тут неяк трэба прасцей да гэтага неяк адносіцца, мабыць, не ствараць нейкія ілюзіі сябе, як там чалавеку што кажа. Проста прытрымлівацца правілаў камунікацыі. Зноў-такі, калі ёсць гэтыя правілы ў закрэпе, зрабіць іх. Проста, што там не абражаем адзін аднаго, у нашым чаце любяць, калі ўсё па факце, а мемы пасля 9 толькі скідваюць. Ну, нешта такое, як зрабіць так, каб не было пекла, гэта ўвогуле пра суполку, мне здаецца, бо калі гэта рандомныя людзі ў чаткі, ім нічога не замінае проста араць адзін на аднаго, ну, араць, мы разумеем, што гэта капсам пісаць, пераходзіць на асабістыя нейкія рэчы, а калі яны бачаць адзін аднаго, ці ўжо бачылі раней, яны не будуць гэтага рабіць, бо гэта яны глядзяць вочы ў вочы, араць вочы ў вочы ўжо не ўсе могуць. Такое пытаннечка. Таму гэта пра тое, як стварыць гэтую суполку, як яе падтрымліваць і пра тое, хто гэта павінен рабіць увогуле. То бок гэта нейкі анархічны проста рух, дзе ніхто нічога нічым не кіруе, ці гэта ёсць там нейкія мадэратаркі, якія пішуць, ну яшчэ раз і ў бан пойдзеш. Трэба абмеркаваць спачатку, што гэта будзе. Вось да пытання анархічнага руху я зараз сяджу і думаю, боже, дэмакратыя гэта так складана. Як файна, калі у вас ёсць просто, не ведаю, старасты класа, і няхай яны ўсё вырашаюць, там старшыня двара, яшчэ хтосьці, штосьці ён там ці яна прынялі рашэнне, і так і будзе. Вам не трэба нічога абмяркоўваць. А калі не падабаецца гэтае рашэнне, вось што ты будзеш рабіць? Затое ты нічога не робіш, усё адно працягваеш ляжаць на канапе і глядзець мемы. Гэта ўжо пытанне да таго, наколькі ты хочаш на нешта ўплываць, да, і тут ужо ўсё складана. Яшчэ пагаворым крышку пра камунікацыю. Вось, напрыклад, вернемся да нашага умоўнага дваравога чаціку. Што рабіць, калі, карацей, суседзі прапануюць нейкую увогуле жэсць, вось жэсць твайго пункту гледжання, я не ведаю, пафарбаваць усе лаўкі ў фіялетавы колер. А давайте знясем дзіцячую пляцоўку і пабудуем паркоўку. А давайте забаронім мець сабакі, усыпім усіх сабак, якія ўжо жывуць у нашым пад'ездзе. Ну, мала ли каму якія погляды блізкія. І ты разумееш, што гэта нейкая жэсць, і што проста, калі прымуць гэтыя правілы, то твая асабістая якасць жыцця упадзе на некалькі адсоткаў уніз, а пры гэтым, ведаеш, як гэта звычайна бывае, ёсць некалькі актыўных людзей, ёсць нейкая пасіўная большасць, якіх гэта ўвогуле не датычыцца, яны проста падтрымаюць любое рашэнне, якое будзе, і ёсць ты такая нязгодная і няшчасная і адзіная ва ўсім гэтым фронце. Пытанне, што рабіць? Як я бачу, тут некалькі момантаў. Па-першае, я вось зараз падумала, я ў мінулым пытанні гэта таксама было пра людзей, якія нічога не робяць увогуле. Трэба разумець, што чым больш суполка, тым больш будзе гэты адсотак людзей, якія нічога не будуць рабіць. І чым больш у чаціку ці ў суполцы з'яўляецца людзей, тым складаней будзе камунікаваць ці прымаць рашэнні. Таму часам, мабыць, і окей, што ў суполцы там 20 чалавек. Я калі чую часам мэту якога-небудзь чалавека, які хоча зрабіць вялікую суполку, мне хочацца запытаць, навошта? А па-другое, ужо калі пераходзіць на тое, як сябе паводзіць у такім выпадку, мне здаецца, тут трэба падумаць пра правілы аргументацыі і пра вось зноў такія вось гэтыя дэмакратычныя нейкія правілы прыняцця вырашэнняў. Калі яны ў вас ёсць, гэта было б клёва зрабіць нейкія там дэбаты, дзе кожная кажа свае аргументы, і потым ужо на гэтых аргументах адбываецца галасаванне і выбіраецца нейкае вырашэнне. І там, мабыць, калі менш за 50% гэтага чата галасуе за нешта, то гэта не прымаецца. Напрыклад, ну, ёсць розныя правілы, спосабы камунікацыі ў гэтых выбарах. Трэба падумаць, які больш падыходзіць у тым ці іншым выпадку, але спрабаваць
человека вывести на аргументацию, мне здаецца, і не сысці ў канфлікт. Таму што калі ўжо сыходзіць у канфлікт, там ужо трэба іншыя правілы прымяняць, як зрабіць так, каб гэта было не эмацыйна, а па факце. Я зараз падумала пра гэтае так званае балота, вось гэтае абразлівае слова для людзей, якія не прымаюць актыўнага ўдзела, не маюць актыўную пазіцыю, а проста падтрымліваюць любое рашэнне агучанае. Я думаю, што, ну, па-першае, я не за тое, каб шэміць такіх людзей, таму што бывае, што, напрыклад, табе належыць кватэра ў доме, але ты не прымаеш ніякія рашэнні, таму што ты здаеш пасуднева гэтую кватэру, і ты там не Увогуле жывеш. гэта не трэба, так. Ці ты, не ведаю, вымушана працаваць 24/7, і ты амаль не бываеш дома таксама, і табе ўвогуле не да таго, які там колер пафарбуюць лаўкі, так? Ну, мне падаецца, што гэта нармальна, што некаторыя людзі проста адыходзяць ад вырашэння нейкіх спраў. Мне здаецца, што гэта цалкам ок, калі б усе прымалі, уявіце дзяржаву, у якой кожны чалавек, абсалютна кожны чалавек ходзіць на выбары. Гэта было б вельмі цікава. Як бы было б складана рабіць гэтую прадвыбарную кампанію. Слухай, прыкалі, як складана будзе выбарчым камісіям. Так, жэсць. Таму я не ведаю, мне здаецца, што гэта норм, што не ўсе прымаюць вырашэнні. Калі ў вас 10% прымаюць вырашэнні з чаткі, то гэта ўжо класны паказальнік, бо часам бывае меней, і гэта ўжо тады складана, гэта ўжо такое, як разварушыць усіх. І я думаю, што гэта вось зноў-такі пытанне для тых, хто мадыруе гэтыя чаткі, як зрабіць з гэтага не проста чатку, а супольнасць, як заматываваць людзей нешта рабіць, увогуле навошта, якія ў вас мэты. І калі ты разумееш патрэбы, мэты людзей, каштоўнасці людзей, тады ў вас ёсць нешта, што вас аб'ядноўвае. І калі ў вас ёсць нешта, што вас аб'ядноўвае, і ўзнікае нейкі канфлікт, то вы можете сказаць, мы тут для гэтага, давайте зноў вернемся на зямлю і будзем вырашаць нашыя праблемы. Клёва, што мы ўсе разам, там, напрыклад. Калі няма нечага, што аб'ядноўвае людзей, то будзе складана зрабіць суполку. Дом гэта дастатковы фактар? Я думаю, дом гэта дастатковы фактар, але трэба зразумець, ці ўсе участкі дзеля таго, каб зрабіць гэты дом клёвым, а не дзеля таго, каб пасрацца з кім-небудзь. То бок зрабіць нейкую апытанку, зразумець матывацыю людзей. Калі ў кагосьці матывацыя людзей проста пачытаць паведамленні участкі, таму што сумна, ну тады, мабыць, гэты чалавек не будзе ў выніку прымаць вырашэнні, бо чалавеку гэта не цікава, і вы адразу гэта разумееце. І мне здаецца, што адсотак людзей, якія будуць там дзеля таго, каб панегацівіць, заўсёды ёсць такая верагоднасць, што там будуць гэтыя людзі, і трэба проста навучыцца з імі працаваць і спрабаваць працаваць па факце, а не па эмоцыях. Ну, зноў жа, тут пытанне, хто табе праўду скажа. Таму што, напрыклад, ёсць нейкі адсотак людзей, які сумленна ходзіць на выбары, таму што там танныя печэнькі прадаюць. Ці, як у нас проста, ведаеш, беларуская нацыянальная забава запрашае чувакоў і чувіх з аддзела культуры, каб яны там паплясалі, паспявалі на участку. Ну, як бы, гэта, канешне, крынж, але як факт, ёсць нейкі адсотак людзей, які проста прыходзіць, таму што ён ці яна там сустрэне суседзяў, знаёмыя твары, паглядзець, як гэта ўсё адбываецца. Калі ты іх запытаеш, слухай, ну, а сур'ёзна, ты як бы зараз праходзіш, тому што табе важна, хто будзе ў нас у парламенце, ці проста табе трэба патусавацца? Усе скажуць, канешне, мне важна, што ў нас у парламенце. Я не ведаю, як гэта парламент называецца, але мне вельмі важна. Вось, то бок, я не ведаю, ці гэтая пытанка спрацуе. Мусіць быць максімальна шчырыя чувакі і з максімальным узроўнем самарэфлексіі, таму што я, можа быць, таксама ад часу да часу раблю нешта, таму што мне прашпільна, а не таму што для мяне гэта важна. Гэта пытанне менеджменту гэтай суполкі таксама, як зрабіць так, каб людзі, якім прышпільна, каб у іх з'явілася матывацыя нешта яшчэ рабіць. Калі табе абыякава, гэта ўжо іншае пытанне. НДАшкі ўвесь гэты час працуюць з тым, як зрабіць так, каб людзям, па-першае, было прышпільна, а па-другое, каб яны прымалі ў гэтым удзел. Таму з'яўляюцца там нейкія формы камунікацыі, там зрабіць тэсцік на нейкім медыа, прыдумаць нейкую прыладу, якая будзе птушак распазнаваць праз твой тэлефон. Там усе гэтыя сродкі камунікацыі, гэта ўсё такое ўжо піар, рэклама, маркетынг, сацыялогія, антрапалогія, гэта пра тое, як зрабіць так, каб увагу людзей прыцягнуць да чагосьці, праз прышпіл вось гэты. Таму
чаму бы не прышпільна. Ты закранула цікавую тэму про тое, што давайце у нас будзе мадэратар ці мадэратарка, якая будзе вяртаць людзей на зямлю кшталту. Так, у вас вельмі цікавая зараз тэма для спрэчкі, але мы ўвогуле ад пачатку збіраліся, каб абмеркаваць колер нашых лавачак. Што мусіць адбывацца, калі, напрыклад, сабраліся людзі, яны пачалі абмяркоўваць тыя ж самыя лавачкі, і тут раптам усплылі нейкія крыўды кшталту таго, што вось зараз гэтая мадмазель выступае за кіслотнага колеру лавачкі, якія нікому не падабаюцца, а яшчэ ў яе па начах сабакавыя, а яшчэ ў яе заўсёды нейкія гулянкі, а яшчэ яна паліць у пад'ездзе, ўсіх бесіць, і вось як зрабіць так, каб усе гэта назапасіўшыеся крыўды не выліваць проста зараз на гэтую жанчыну. Гэта як бывае там таксама ў арганізацыях, што вы там сабраліся ўсе разам абмеркаваць, які ў вас будзе наступны праект, а там нехта сядзіць сварыцца паміж сабой. Як бы я рабіла, я б прапанавала зрабіць асобную сустрэчу па вырашэнні гэтага канфлікту. Вярнула бы людзей, вось у нас зараз такая павестка, і, мабыць, напрыклад, проста казаць у гэтым чаце, давайце сёння з 15 до 17 мы ў гэтым чаце будзем абмяркоўваць вось гэтую тэму. Мабыць, гэта нейкі галасавы чат можна зрабіць у тэлезе там і абмеркаваць вось гэта пытанне. Калі з'яўляюцца нейкія канфлікты, то вырашаць іх асобна. Мне здаецца, што тут яшчэ ёсць такі момант, што калі канфлікт на працы і калі канфлікт у чаткі, гэта па-рознаму ўспрымаецца. Таму што на працы ёсць там нейкая працоўная этыка, а ў чаце быццам бы ўсё дазволена. Калі у вас будуць правілы, зноў ж такі, тады, мабыць, вы можаце апеляваць да гэтых правілаў, што вось мы там канфліктуем у, не ведаю, у асобным чаціку, ці мадэратары вам дапамагаюць гэта неяк вырашыць. Калі вы ў чаце закрэпіце нейкія правілы, як выходзіць з канфліктаў, то, мабыць, гэта будзе дапамагаць. Вяртаць зноў-такі людзей да праблемы, з якой вы зараз працуеце, а канфлікт выносіць на іншы час. Але ёсць такі момант, што з канфліктамі яго можна вырашыць, калі усе бакі хочуць яго выйсці. Калі нехта не хоча выходзіць, то чалавек будзе спрабаваць рабіць так, каб эскаліраваць гэты канфлікт. І гэта ўжо такое. Мабыць, трэба чалавека ў бан загнаць на некалькі гадзін, каб чалавек пасядзеў, выдахся там і вярнуўся зноў. Гэта, мабыць, мэта гэтага чалавека зноў ж такі сядзець і канфліктаваць з усімі. Вось для мяне, дарэчы, сёння стала падчас размовы з табой, у мяне адбыўся інсайт пра тое, што норм ідэя запрашаць усякіх медыятарак, псіхолагаў, псіхалагінь, спецыялістак па камунікацыі, таму што гэта дапамагае вырашыць канфлікт, і гэта, ведаеш, заўсёды такая фігура дарослага, які прыходзіць у вашу бойку ў песочніцы, разводзіць усіх па баках і кажа: так, а зараз мы супакоімся і будзем вырашаць усё па фактах. І ў гэтым як бы няма нічога дрэннага, але паколькі ў нас усё яшчэ ёсць нейкае такое прадузятае стаўленне, я пра сябе, дарэчы, кажу. Ну якія псіхолагі? Ну што, мы самі не можам дамовіцца? Ну якія медыятары? Ну калі мы самі, дарослыя людзі, нічога не павырашалі, то ці нам дапамогуць нейкія медыятары? І я самой сабе мушу адказаць, што чувакі і чувікі, вы ўжо паспрабавалі? У вас не атрымалася у саміх. Слухай, тут ёсць такі момант з канфліктамі. У вас там ёсць, напрыклад, 5 пунктаў з таго, як выйсці з канфлікта. Але калі вы разумееце, што нічога не дапамагае, тады варта звярнуцца да медыятара ці фасілітатаркі, медыятаркі. Карацей, вось гэты чалавек, якога вы завеце, гэта не з вашай тусоўкі, не з вашай суполкі, гэта асобны нейкі са стараны чалавек. Прафесійныя медыятар-медыятаркі, яны не могуць прынимаць нечы бок. Калі сказаць па-простаму, чалавек пераводзіць, напрыклад, з ангельскай на беларускую мову, там бок з мовы аднаго чалавека на мову іншага чалавека. І дапамагае проста менеджерыць працэс гэтай дамовы, як вы будзеце размаўляць. Таму я не бачу ў гэтым нічога дрэннага, гэта як проста баг у сістэме, які медыятар-медыятарка спрабуе пачыніць. Гэта як пайсці ў вас там баг у арганізме, што ў вас насмарк, і вы ідзеце да лекара і вам даюць кропелькі ў нос. Гэта, мне здаецца, нармалёва. Іншы пункт, што гэта не так шмат зараз, ты можаш не ведаць, да каго звярнуцца ўвогуле. Таму што гэта быццам бы не так на слуху зараз. Для мяне гэта на слуху, бо я ў сваёй такой мыльнай бурбалцы жыву, камунікацыйнай такой.
менеджерскай, а для людзей, якія там проста ў чаціку, яны такія, хто такі медыятар? Я думала, медыятар увогуле гэта тая штучка для гітары. Я думаю, што шмат хто так і думае таксама. Я пра медыятара першы раз пачула ва ўніверы, у мяне быў курс па медыяцыі. Я спачатку такая, типа, што это? Полезла ў Google, такая, ого, клас, вау. І, напрыклад, у Беларусі не ведаю як зараз, але да 19-го года быў цэлы такі інстытуцыя медыятараў, якія працавалі ў судах. Там розныя бакі не могуць дагаварыцца да чаго-небудзь. Ім прапануецца не судзіцца, а паразмаўляць з медыятарам. Мне здаецца, гэта суперкласна. Гэта пра тое, што вучыцца камунікаваць, разважаць адзін з адным. Яшчэ я думаю, што калі вы ствараеце такую суполку, будь то дваравыя нейкія суполкі ці там па інтэрнэсам, класна праходзіць нейкія трэнінгі разам. З'ездзіць на трэнінг па камунікацыі ці схадзіць паслухаць яго. Гэта ж не абавязкова для вас можа праводзіцца. Зараз супер шмат лекцый запісана за апошнія 3 гады, 100% вельмі шмат. Вось мы з платформай запісвалі нашы двары лекцыі, і там 2 сезоны, в якіх мы і не толькі пра тое, як там ствараць клёвы двор, а пра тое, як разважаць, як камунікаваць. Я ведаю, што шмат іншых ініцыятыў таксама рабілі вось гэтыя лекцыі. Іх можна проста разам сабрацца, паслухаць, даць дамашку ўсім, што, калі ласка, паглядзіце, там, у вас за месяц вы можете знайсці 1 гадзінку, каб гэта паглядзець. І гэта, мабыць, дапаможа неяк зразумецца, паразумецца паміж адным. Галоўнае, ведаю, што таксама не знайсці сабе замест медыятара-медыятаркі якую-небудзь. Божашкі, сутыкнулася я аднойчы ў Гродні з такой жанчынай, якая пазіцыянуе сябе як псіхалагіцу, яе дыплом Гродзенскага універсітэту, ўсё нармальна. Пры гэтым яна пра ўсякія духоўныя практыкі, дзен-будзізм і ўсё такое. І прычым, што самае дзіўнае, яе сапраўды на ўсялякія там трэнінгі і лекцыі запрашалі нейкія НКО. Рэальна, яна там у Чырвоным крыжы праводзіла нейкія такія лекцыі. І я вось думаю, а рэальна, калі чалавек, менеджерка не шарыць за тое, хто тут сапраўдны прафесіянал, а хто пра дзен-будзізм, таму што не ўсім пасуе дзен-будзізм. І гэта дакладна не інструмент, каб вырашаць вашыя дваравыя канфлікты. То а як знайсці прафесіянальнага чалавека? А гугліць. Як мага больш гугліць і чытаць інтэрв'ю, мабыць, гэтых людзей. Па-другое, запытваць у іншых, хто ў гэтай сферы, у НДА сферы, там, напрыклад, калі вы шукаеце медыятараў, запытаць у медыятараў іншых, ці хто звяртаўся да гэтых людзей, мабыць. Я думаю, што тут яшчэ пытанне бяспекі. Вы можете пазваць зараз псіхолага, а ў нас з гэтага году ўсе псіхолагі, як гэта сказаць, падачотныя. Да, падачотныя. Я б рабіла гэта як мага больш скрытна, і праз нейкія даверныя каналы, то бок запытваць парады ў іншых людзей. Ну і гугліць. Зразумела. Слухай, ну давай напрыканцы, мабыць, зробім нейкую агульную выстову. Можа быць, ты яшчэ хочаш нешта дадаць, што я не запытала. Я бы проста параіла людзям пачытаць пра камунікацыі, як выходзіць з канфліктах. Ну, такі платформа гэта рабіла, можна знайсці лекцыю. Я бы проста параіла спрабаваць ствараць з чатаў суполкі, бо суполкі гэта тое, што аб'ядноўвае, а чат гэта быццам бы... Чат гэта інструмент, то бок канал камунікацыі, а не аснова. І калі у вас ёсць суполка, гэта пра нешта большае, гэта як там, мабыць, не сяброўства, але ўжо такія больш высокія камунікацыі, і вучыцца як мага больш, таму што, на жаль, мне супер жаль, што ў нас у школах, ва ўніверах нідзе не выкладаюць камунікацыі як такія жыццёвыя камунікацыі. І мы вырастаем усе такія: окей, а як размаўляць? А як рабіць так, каб не канфліктаваць ці адстойваць свае нейкія інтарэсы? Мы гэтага не ведаем, на жаль. Мабыць, гэта і невыгадна часам для дзяржаў ці для нейкіх устаноў. Таму я за такі long-life вучобу. Пажыццёвую. Так, пажыццёвая вучоба, глядзець на ўсё з адкрытымі вачыма, спрабаваць разумець людзей, і калі адбываюцца канфлікты, проста старацца першым крокам думаць не пра тое, які чалавек перад вамі сядзіць там па іншую сторону манітора, які ён, яна дрэнная,
Пра тое, што вы ўсе людзі, у вас аднолькавая мэта, мабыць, калі гэта суполка. І пра тое, што вы тут хочаце знайсці нейкі кампраміс у выніку, а не пасварыцца з канцамі. Вось, таму вучыцца, практыкаваць, слухаць, заставацца людзьмі, і ва ўсёй камунікацыі гэта трэба трымаць у галаве. Калі вы адчуваеце, што вас ужо бамбіць, жесть, то, мабыць, трэба сысці, перадыхнуць, потым вярнуцца з халоднай галавой зноў у гэтую камунікацыю. Зразумела. Давай тады напрыканцы яшчэ запытаю, можа быць, трэба падпісацца на нейкія твае соцсеткі, праекты і што-небудзь яшчэ. Калі па суполках вам цікава, гэта можна пачытаць у Менскай урбаністычнай платформы, ці вось дзе я працую зараз, гэта літоўская НДА, літоўска-беларуская, якая займаецца суполкамі і беларускай культурай, гэта Create Culture Group. У нас ёсць тут свая прастора ў Вільні, калі будзеце, завітвайце. Можаце нам пісаць, ці проста можаце знайсці, калі ў вас будуць пытанні, мой Facebook напісаць Лізавета Шалай, я там паспрабую вам, калі ў вас будуць пытанні якога-небудзь медыятара знайсці, можаце мне напісаць, я, мабыць, дапамагу вам з гэтым. Клас, дзякую табе вялікі. А я не буду прапанаваць падпісвацца на мае соцсеткі, але прапаную шаноўным слухачам падпісацца на наш падкаст, паставіць лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі і памятаць, што мы з вамі хутка пачуемся. Набывайте поездные билеты